Пад азімы рапс у гаспадарцы адвялі з восені 350 гектараў. З іх 77 не перазімавалі, але пры такім раскладзе прыбытак быць павінен. І звычайна з гэтай маслічнай культуры пачынаецца ў ліпені уборка на палях. У адзін з дзён 4 камбайнавыя экіпажы працавалі ля Адамавіч. Ураджайнасць 23 цэнтнера з гектара. Дзяржзаказ у Хажова Агра 2009 выканалі. Астатняе насенне будзе рэалізавана часткова за аплату, часткова за пастаўку прадукцыі для грамадскага статка. У суткі ў сярэднім убіраецца 40 гектараў, так што, калі надвор'е дазваляе, са жнівом рапса управляюцца за тыдзень. Техника была отремонтирована и подготовлена в конце мая, начало июня. Была построена линейка готовности из 4 зерноборочных комбайнов, 2 машин, автомобилей и мобильной группы по ремонту. Сначала убирали озимый ячмень, убрали за неделю. Сейчас убираем озимый рапс. Техника не подводит, погода тоже убираем. Звычайна работа на камбайне справа чыста мужчынская, але правіл без выключэнняў, як вядома, не бывае. У якасці памочніка камбайнера на адным з экіпажаў студэнтка 3-го курса Беларускага дзяржаўнага аграрнага тэхнічнага універсітэта Маргарыта Бандарэнка. Яе будучая спецыяльнасць – інжынер па рамонту і абслугоўванню вытворчасці ў сельскай гаспадарцы. Планирую больше именно на самой практике разобраться, как работает комбайн, как вообще работает само предприятие. И за эти 3-4 дня я уже поездила на полях, сама лично убирала, порулила на полях на сам рапс. Что еще? Мы убирали, чистили комбайн после уборки. От практики я жду многого, потому что самому это интересно и в будущем тоже, думаю, пригодится. Вытворчая практыка ў Маргарыты Бандарэнка разлічана на 3 месяцы, так што ўсю тэорыю падчас лекцыі студэнтка будзе з дапамогай старэйшых калег падмацоўваць у полі падчас жніва. Азімы ячмень убралі, на чарзе іншыя каласавыя культуры. У гаспадарцы паклапаціліся і пра харчаванне для ўдзельнікаў жніва, і пра бонусы за якасную работу. А будучы інжынер Маргарыта Бандарэнка удзячна кіраўніцтву Хажова Агра 2009 за дапамогу ў вырашэнні і надзённых пытанняў. Встретили нас хорошо и выдали дом тоже, и чего не хватало тоже сразу нас там и холодильник дали, и электроплиту, и всем обеспечили, что надо. По поводу напарника тоже хороший, все рассказывает, и вот то, что я интересовалась, сразу же конкретно и корректно отвечал на заданные вопросы. Потом, работа в принципе не прям такая очень сложная, все хорошо, и коллектив тоже хороший. Алла Маркелова, Захар Артемёнок, МКТБ.